Так, здаецца, усе падарункі я падрыхтавала. Ці на штосьці забылася? Трэба падлічыць. Так, адзін, два, тры, чатыры. Добры вечар, сябры! Ой, О, Яначка, прывітанне! ой, калыханка пачалася. Добры вечар усім. Ух ты! Колькі падарункаў! О, і гэта ўсё табе? Не, Топа, свае падарункі я ўжо распакавала і разгледзела. А гэта я збіраюся уручыць. О, ну і ну! Ты столькі сяброў не паспела са святам павіншаваць? Як не паспела? Ты ж атрымаў ад мяне падарунак, Топа? Атрымаў цудоўную хуткую машынку. Дзякуй яшчэ раз. Вось і ўсім астатнім сябрам я падарункі уручыла своечасова. А што тады ў гэтых прыгожых бліскучых кардоначках? Таксама падарункі. Толькі іх трэба ўручаць менавіта сёння. Ого! У кагосьці сёння дзень нараджэння? Так, Топа, У каго? Я яго ведаю. выдатна ведаеш. Ух ты! І колькі гадоў сёння гэтаму шчасліўцу, што ты падрыхтавала столькі падарункаў. Яму адзін дзень. Ён толькі сёння нарадзіўся. Ух ты! Якое шчаслівае немаўля! Толькі нарадзілася і адразу столькі падарункаў. Ой, а што у цябе у картоначках? Ой, шмат чаго. І кніжкі, і цацкі, і ўсё для малявання. Цёплы шалік. О, чакай, Яначка! Але навошта малому усё гэта? Калі яму сёння толькі адзін дзень і гуляць, і чытаць, і маляваць ён навучыцца яшчэ не хутка. Не, Топа, гэты малы з першага дня ўсё ўмее. Ды што ж за малы такі? О! Ён чараўнік! Можна сказаць і так. Ой, Яначка, хопіць загадак. Я хачу даведацца, што гэта за малы такі? Топа, на самой справе ўсё проста. Сёння адзначае дзень нараджэння новы 2025 год. Ой, сапраўды! Ой, Яначка, правільна прыкмеціла. Я вырашыла, што новаму году крыўдна. Яго ж ніколі не віншуюць з днём нараджэння. Так, усе віншуюць сяброў і блізкіх з Новым годам. А Новы год ніхто не прыдумаў павіншаваць. Таму я і падарункаў столькі падрыхтавала, бо я не ведаю, што падабаецца новаму году. Зразумела. А куды ты збіраешся несці гэтыя падарункі? Таксама не ведаю. О, Што новы год нарадзіўся, усім вядома. А вось дзе ён нарадзіўся? а можа там, дзе Новы год наступае самым першым? А дзе гэтае месца? Ну, гэта трэба спытаць коску. Яна ж дзяўчынка з энцыклапедыі, а там усё пра ўсё напісана. Дакладна. Коска! Коска! Ляці да нас! Кропка, клічник і абзац, прилетіла я до вас. Привітання і з Новим годом, сябри мої! Добры вечар, Коска! І цябе са святам! Прывітанне са святам! Кликали мяне? Калі-калі, Косачка, у нас пытанне, на якое можаш адказаць толькі ты. Ого, якая адказнасць! Я паспрабую. Янка вырашыла павіншаваць з днём нараджэння Новы год! Ага, нават падарункі падрыхтавала. Ой, якая цудоўная ідэя, Яночка! Вось толькі Яночка не ведае, дзе ўручаць падарункі. Топа параіў адправіцца туды, дзе Новы год надыходзіць першым. Але дзе гэтае месца? А, пачакайце, зараз я ўспомню. О, Успомніла! Раней за ўсіх Новы год сустракаюць жыхары Кірыбаці. Ого! А дзе гэта? А Кірыбаці — гэта астраўная дзяржава ў заходняй частцы Ціхага акіяна. У, так далёка! Мне туды хутка ніяк не дабрацца. О, Яночка, а калі адправіць падарункі па пошце? Не, Топа, гэта не варыянт. Яны ўсё роўна будуць доўга дабірацца да адрасата, а падарункі прыемна атрымліваць у дзень свята. М? Ну чаму я не падумала пра гэта раней? О, О, супакойся, Яночка, калі ласка, я ўсё прыдумала. А што ты прыдумала, коска? Як імгненна перанесці падарункі за тысячы кіламетраў? А мы не будзем іх нікуды адпраўляць. О. Мы павіншуем Новы год іншым спосабам. Якім? Падорым Новаму году нашы шчырыя усмешкі і выдатны настрой нашых гледачоў. Правільна! І добрыя словы. Скажам Новаму году дзякуй, што ён прыйшоў да нас. А яшчэ паабяцаем, што ўвесь год не будзем яго засмучаць. І што не будзем сумаваць, не станем нікога крыўдзіць. І будзем старанна вучыцца дапамагаць бацькам і пастараемся быць шчаслівымі. Вось гэта выдатнае віншаванне для Новага года. Ой, Ой, што гэта? гэта Новы год пачуў нашы віншаванне і кажа: «Дзякуй». Значыць, Новы год недзе блізка. Да ён паўсюль, Топачка. Новы год! З днём нараджэння! Лаві нашы шчырыя усмешкі, лепшыя пажаданні і абяцанні. А зараз запрашаем цябе паглядзець разам з намі цікавую вячэрнюю казку. А зараз трэба павіншаваць яшчэ адну імянінніцу. О, якую? Энцыклапедыя мне падказала, што сёння адзначае дзень нараджэння наша любімая калыханка. Ой, як цудоўна! Любімая калыханачка, віншуем цябе! Будзь такой жа каляровай, цікавай, сяброўскай і вясёлай. І ў гонар свята для ўсіх аматараў калыханкі наш цудоўны святочны салют! Нараджэння, калыханка! Ура! А зараз час выконваць абяцанні, якія далі Новаму году. Правільна, мы паабяцалі добра сябе паводзіць. Значыць, трэба рыхтавацца да адпачынку. Так што бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Да сустрэчы, сябры! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засыпай.